Бабнік. Пророк. П'яніц. Паэт. Канфарміст. Пакутнік. Эпштейна на яго няма. Сталіна на яго няма, ага. Сталінская прэмія. Маскоўская Галгофа. Жанчыны яго зрабілі. Жанчыны яго забілі. Кім жа быў Янка Купала? Янка Купала – нацыянальны геній. А што хаваецца за гэтым парадным партрэтам? Няшчасны паламаны чалавек. Пачынаў у беднасці і галечы, працаваў на вінакурнях, пісаў у нашай ніве для краіны, якая не чытала па-беларуску. Пасля вядомасць, статус, але тут жа падазрэнні, допыты, страх, першыя спробы самагубства і заўчасная смерць. Не фізычная, а творчая. Калі пісаць пачаў не тое, што хоча, а тое, што трэба. Гэта гісторыя пра паэта, якому зламалі крылы. Няшчасны чалавек ездзіў на сваім шаўрале, адпачываў на моры, круціў раманы, сталінская прэмія, ордэн Леніна. Яго калегі па цэху, пісьменнікі, даўно ляжалі ў зямлі з куляй у галаве або грызлі зямлю на салаўках, а Купала на прыёмах, у прэзідыумах, на радыё. А жанчыны ўвесь час яго ратавалі, выцягвалі з дэпрэсіяў, з запояў, з пятлі. Не толькі жонка, але і тысячы фанатак, цэлы фан-клуб, каб ён не забыўся, што ён геній. Гэта гісторыя пра чалавека, які зрабіў свой выбар і заплаціў за яго. – 17 чэрвеня 1942 году. Вакол вайна, але толькі не ў Маскве. У сталіцу СССР прыязджаюць беларускія літаратары. ЦК КПБ плануе склікаць на пачатку ліпеня пленум Саюза пісьменнікаў. Едзе ў Маскву і сам Купала, жывы класік. Яго бянтэжыць усяго адзін момант. У гэтым жа годзе мае шырока святкавацца юбілей Якуба Коласа, 60 гадоў. Падрыхтоўка ідзе шалёнымі тэмпамі. А вось пра ягоны юбілей у тым самым годзе усе забыліся. Чаму яго няма ў плане? А можа, яго і зусім няма? Гэтая паездка ў Маскву стане для Купалы апошняй. Калі б у БССР 20-30-х існавала штосьці кшталту файлаў Эпштейна, Янка Купала б дакладна там засвяціўся. Чалавек ні ў чым сябе не адмаўляў. Хочацца дадаць, ён нікому не адмаўляў. Пра яго ёсць безліч баек і рэстаранных гісторыяў. Як гуляў, як настойваў, што плаціць сам, бо ў сабутэльніка нібыта фальшывыя грошы, як клеіўся да замужніх жанчын. Магчыма, вы памятаеце ягоную паэму «Генацвале» з рыфмай «Было люба мне ў Цхалтуба». А Цхалтуба – гэта ў Грузіі, дзе як грыбы былі насаджаныя элітныя санаторыі. У 38-м годзе, калі вакол рэпрэсіі, жах, гамон, Купала едзе туды адпачываць і заліпае на Элікомета Хелі, навесніцу галаўврача. Жанаты, 46-гадовы мужык і 26-гадовая незамужняя дзяўчына. Вось табе і Генацвале. Але не на яе адну. Увагі класіка хапіла ўсяму жаночаму персаналу. І гэта толькі адна курортная гісторыя. А колькі іх было? Пачынаючы з канца 20-х гадоў, Янка Купала, першы народны паэт, жыў фактычна ў акварыуме. Гэта калі табе нібы ўсё можна, а насамрэч нічога не можна. Кожны рух, кожнае слово, кожны ўздых пад кантролем. Крок улева, крок управа, расстрэл. І гэта не метафора. Падумайце, усе, з кім ты стасуешся, могуць аказацца штатнымі ці пазаштатнымі агентамі, даносчыкамі, сексотамі. І не толькі мужчыны, але і жанчыны. Паўліна Мядзёлка, першая муза паэта з 30-го году, працавала на НКВД. Жонка Уладзіслава Францаўна падпісывала за яго ўсе паперы. Кожная журналістка, якая лезе знаёміцца, трывожны званочак. А што ёй трэба? Ну як? Кайф? Як бы вам жылося ў такім свеце, калі давяраць можаш хіба сабе? Хаця і гэта недакладна.
Писатели – инженеры человеческих душ. Гэтую фразу приписывают Юрию Алешу. Але ў шырокі ўжытак яе запусціў Сталін у 32-м годзе падчас звароту да пісьменнікаў у доме Максіма Горкага. Сталін ведаў, пра што казаў. Пісьменнікі – гэта важна, гэта прапаганда. Але трэба удакладніць, а хто стварае саміх інжынераў, хто уладарыць іхнымі душамі? Дзяржава, то бок ён, Сталін. Для пісьменнікаў у СССР была створаная цікавая экасістэма. Табе даюць статус, вядомасць, санаторыі, дачы, машыны. З іншага боку, у цябе забіраюць свабоду, творчую і асабістую. Гэта і ёсць цана, кошт душы. І чым вышэй ты падымаешся, чым больш збіраеш прэміяў, тым вузейшы калідор магчымасцяў застаецца. Бо жывеш як мурашка, пад павелічальным шклом. Кожны крок пад кантролем, татальным кантролем. Збирайся. Збираюся. Москву. Угу. Я ж там табе ўсё ўжо паклала. І бялізна вунь ляжыць, і таблеткі, і бланкі з маркамі, каб толькі ў паштовую скрыню пакласці і нічога больш не рабіць. Пантофлі вунь начысціла, каб у Маскве пераабуся. Гатэль, нумар пакоя. Ты ж нічога не ведаеш. Успакойся, ёсць жа тэлеграмы. Тэлеграмы, якія тэлеграмы? Вайна навокал. Ты ж нічога не ўмееш, ты бездапаможны. Я народны пісьменнік. Народны. Канешне, народны. Народны пісьменнік, менавіта таму мы сядзім з табой эвакуацыі ў Татарстане, ў Пячышчах, а не ў Маскве. Часам яно і лепей. Цішэй сядзіш? Яночка, якой цішэй? Ты цішэй. Чаму адзін? Чаму без жонкі? Таму, што мяне выклікаюць аднаго, без жонкі. Гэта дзіўна неяк. Дзіўная юбілей жа мы сёлета. Я не разумею. У Коласа юбілей. Там і праграма, і падрыхтоўка. Пра мяне цішыня. Няўжо забыліся? Ну, дзіўна, так. А яшчэ чула? Немцы ў Менску вуліцу назвалі імём Івана Луцкевіча. І нейкі дурашлёк пусціў мульку, нібы гэта я. Луцевіч, Луцкевіч, адна літара розніцы. Але ж гэта глупства. Глупства та глупства, калі не разбяруцца. А ты асудзі. Асудзі, скажы, што яны фашысты. Выпусці праграмны верш. Выступі на радыё, ты ж гэта ўмееш усё. Апраўдвацца? Так. Апраўдвацца. А што ты хацеў? Жыццё такое, Янчка. Народны паэт. Апраўдвацца. Я спазняюся. Бывай. Пантофлі, каб ты пераапрануўся, пераабуўся ў той Маскве. Господи, бездапаможны. У 1930 годзе Купала зрабіў першую спробу самагубства. Савецкія органы спрабавалі зрабіць яго ключавым фігурантам антыдзяржаўнай змовы. Знаёма, праўда? Купала ўскрыў сабе жывот, зрабіў харакіры. Цікава, что работники НКВД у справаздачи здекливо написали: Купала ударил себя перочинным ножом в правый бок. Жизнь его вне опасности, покушение было несерьезным. А вось пісьменнік Янка Скрыган узгадваў, што калі быў з Купалам у лазні, у таго праз увесь жывот праходзіў велізарны і рваны шнар. Цікава таксама, што пасля той спробы самагубства да Купалы прыйшоў гісторык Ігнатоўскі са словамі: «Так нельга, трэба жыць». Але яго самога пачалі цягаць у НКВД, бо грахі Купалы пераклалі наўпрост на Ігнатоўскага. Пасля аднаго з допытаў той застраліўся.
па афіцыйнай версіі. Але нават гэта не перашкодзіла НКВД асудзіць ягоную жонку Марыю ў 37-м на 8 год карэльскіх лагероў, як жонку ворага народа. Жывую жонку мёртвага ворага. Вось вам ілюстрацыя, у якім свеце тады жыла наша творчая інтэлігенцыя у пекле. Дык што ж, атрымліваецца, і жыць не жывеш, і нават памерці не даюць. Бо калі б Купала ўсё ж забіў сябе, яго, вядома, аб'явілі б ворагам, пасмяротна, і жонка пайшла бы па этапе. Выходзіць, жонка народнага паэта была закладніцай. І ён, Купала, не мог пра гэта не ведаць. Уладка, Уладзіслава Францаўна, цёця Уладзя, Купалава берагіня. Жонку паэта называлі па-рознаму. Напэўна, яна і была рознай. Ад музы, для якой Купала напісаў адзін з лепшых вершаў, гэта снег, толькі снег, да жанчыны, з якой сям'і не палучылась, як казалі знаёмыя. Жывуць яны асабліва нядружна, пісаў Якуб Колас. Не любілі быць удваіх, узгадваў Заір Азгурт. Сам жа Купала пісаў Алесе Александровіч з адпачынку. «Мілая Алеська, прывітанне вам з далёкага Чорнага мора і паўднёвага сонца. Аддыхаем тут з жонкай, што называецца. Канечна, аднаму было б яшчэ лепей. Шкадую шчыра, што вас тут няма. Вот бы наўхажваліся. Вам на месцы жонкі прыемна было б?» Але галоўнай канкурэнткай Уладзіславы Францаўны была зусім не тая Алеся, а Паўліна Мядзёлка. Тая, якую ён вучыў цалавацца на сцэне, калі Паўліне было 16. Тая, якой Купала прапаноўваў сябе цалкам, руку і сэрца. А Мядзёлка адмовілася. Але пачуцці нікуды не зніклі. І вось ты жывеш з гэтым народным паэтам, з прэміямі, 100-тысячнымі накладамі, аўтамабілямі, а ён марыць пра іншую. Колькі ваўка не кармі. І нават тады, у 42-м годзе, калі Купала паехаў у Маскву ў сваё апошняе падарожжа без жонкі, яна, Уладзіслава Францаўна, не магла не думаць аб тым, што Паўліна Мядзёлка таксама ў Маскве. Як было ёй тады? Як было ёй все гэтыя гады? Пра гэта чамусьці ніхто не думае. Москва стала Галгофай Янкі Купалы. Гатэль Москва у горадзе Москва, у агорбнай імперыі, дзе ўсім кіруе Москва. Дзіўная смерць паэта застаецца загадкай да сёння. Напіўся, зваліўся, недарэчнасць, выпадковасць, сам кінуўся ў лесвічны пралёт. Але калі смерць народнага паэта недарэчнасць, дык можа і ўсё жыццё недарэчнасць. Ані следчыя, ані гісторыкі так і не разабраліся, ці быў насамрэч Купала п'яны ў той вечар 28 чэрвеня, з якога паверху ён насамрэч зляцеў, з 9-го, а можа з 7-го. Адкуль кроў на лесвічных клетках, нібы Купалу нехта моцна ударыў у твар. Чаму у самазабойцы ў той вечар быў вясёлы, а зусім не дэпрэсіўны настрой? Урэшце, якая тут роля жанчыны? Ці паспеў ён у Маскве сустрэцца з Паўлінай Мядзёлкай, якая даўно была на гачку у НКВД? Якая тут роля Вольгі Вайцінскай з газеты «Ізвесце»? Навошта яна прыцягнулася ў гатэльны нумар да беларускіх пісьменнікаў? А Вайцінская таксама мела доўгі стаж працы на НКВД. Купала? Дык гэта нашы хлопцы яго забілі. Быў загад ліквідаваць. Казаў шмат гадоў пазней бацька Анатоля Тараса, Яўхім. У гады вайны ён быў звязаны са штабам партызанскага руху. А хто кіраваў тым штабам? Панамарэнка, той самы, які пісаў Сталіну і прасіў яго санкцый на ліквідацыю Купалы яшчэ ў 30-х годах. Прасіў і не атрымаў. А тут цудоўная нагода. Немцы ў Менску па той бок фронту назвалі вуліцу імем Івана Луцкевіча. Але Луцкевіч, Луцевіч, якая розніца? Усяго адна літара. У дакументах следства Янка Купала, Іван Луцевіч, чамусьці таксама фігуруе як Луцкевіч. Супадзенне? Ты хочаш сказаць, што каб не жаночая магія, то не было бы і купалавай магіі? Не, тут справа не ў магіі. Я хачу сказаць, што роля жанчыны ў жыцці Купалы недаацэненая. Не толькі каханак
ці жонкі, нават маці. Мала хто ведае, якая шчыльная сувязь была ў Бянігны Івановны і Яна Луцевіча. Паказальны і страшны эпізод. У дзень смерці Купалы уже ляжачая Бянігна, маці, якая засталася ў акупаваным Менску, схапілася з ложка і сказала: «Няма больш нашага Янкі. Я бачыла яго над раскрытай магілай. І праз дзень памерла. Іх хавалі ў адзін дзень. Яго ў Маскве, яе ў Менску. А яшчэ былі сёстры Ганна, Марыя, Леакадія, якія пасля раскулачвання разам з дзецьмі жылі ў Купалавым доме. Я ўяўляю, які там вэрхал стаяў. Кася, дык ты вызначся. Купала герой каханак ці Купала мамкін сынач? Ён усё. Гэта шматгранны, складаны чалавек, як любы творца. І насамрэч, няважна, як звалі яго жанчын. На месцы Паўліны Мядзёлкі, Владзіславы Станкевіч, Элікомета Хелі і іншых маглі быць зусім іншыя імёны. Але жаночыя імёны. Купала так жыў. І ён так працаваў. Жанчыны — гэта яго паліва, калі так можна сказаць. Ну, а як жа версія пра мядовую пастку, што праз жанчын НКВД яго знішчыла? А без мядовай пасткі, ты думаеш, НКВД бы яго не знішчыла? І тое праўда. Калі прыняць версію, што Купалу ўсё ж такі забілі ў 42-м годзе, выкінулі ў той лесвічны пралёт, то я не разумею аднаго. Навошта? Маглі ж проста арыштаваць. Ну і да вышэйшай меры хлоп, усё. А навошта Саламона Міхоэлса таемна замардавалі ў Менску 48-м годзе на дачы Цанавы, а потым усё прадставілі як ДТП. Маўляў, выпіў, трапіў пад грузавік. З кожным бывае. Ну, зразумела, бо не хацелі розгаласу. Ну вось і тут. Як гэта? Ардынаносны пісьменнік са сталінскай прэміяй яго хлоп і ўсё. Можна зрабіць па-ціхаму. Тым больш, што Сталіну было ж не да таго, калі ён вайной заняты, самы час. Магчыма, Панамарэнку ці яшчэ камусьці было крыўдна. Як гэта так? Нацдэм трэцяй групы жывы-здаровы па Маскве ходзіць. Ну, гэта як нацдэм трэцяга гатунку? Не, менавіта трэцяй групы. У дакументах савецкіх органаў яшчэ з 1926 года Купала фігуруе з пазнакай леванародніческі уклон. А трэцяя група – гэта пра інтэлігенцыю, якая публічна дэманструе лаяльнасць, але ўсё адно ніколі не будзе сваёй праз мелкабуржуазную пароду. Ворагі па прыродзе. Так. А ведаеш, што самае цікавае? Што? Тое, што у тым дакуменце з 26-го году Купала фігуруе як Луцкевіч, не Луцевіч. Яны нават прозвішча яго правільна напісаць не маглі. І вось калі ў 42-м годзе ў акупаваным немцамі Менску з'явілася вуліца Луцкевіча, гэта быў апошні званочак. Трэба з ім заканчваць. Да. А давай пафосна скончым. Ну, паспрабуем хаця б. Ну, давай. Назови мне одно імя галоўнай жанчыны ў жыцці Купалы. Адно. Так. У жыцці Купалы. Дакладна. Беларусь. Якое пытанне, такі адказ. А калі сур'ёзна, то што б я не сказала? Мама, жонка, муза, без жанчын Купалы проста не было б. Лепшае ў яго творчасці пра жанчыну. А горшае пра партыю. Цяжка не пагадзіцца. А як вы думаеце, шаноўныя? Пішыце ў каментарах, калі вам бяспечна. І будзе вам шчасце. А няшчасця не будзе. Да сустрэчы. Пакуль.